Раздел 8. Вялікая аўдыторыя універсітэта выбухнула смехам. Трохі падслепаваты, яшчэ ў вельмі сярэднім веку, Платон Рунін палічыў, што гэта вынік яго чарговага жарту і з асалодай паўтарыў яго. Так яны і сказалі: келар Арсен, скарбнік снетагорскага манастыра Іона і ігумен Марцірый. Ворагі адольваюць, лезуць, а яны: не бойся, праваслаўныя, Маці Божая ідзе на дапамогу. Хіба вы не бачыце ў гэтым кранальнай прастадушнасці, нязломнай веры і баганоснасці, якой вызначаюцца славяне? Ні боязі, ні мяцежніцтва, толькі бязмежная вера ў Пана Бога, зямлю, гасудара, вялікую ідэю славянскай еднасці і дабрыню Маці Божай. І здатнасць мучыцца за ўсё гэта і ісці на смерць. Адзіная душа ў свеце асталася неразбэшчанай ідэямі гнілой дэмакратыі і пачварнымі поглядамі на аднолькавасць людзей. Не перад Богам, не, а тут, на зямлі. Гэта душа славяніна. Скажыце, хіба ёсць на свеце яшчэ нешта здатнае супрацьстаяць брудным патопам, што разліваюцца па зямлі, каламутным хвалям мусульманскага, гальскага, аўстрыяцкага, польскага, жыдоўскага мора? Няма. Не бойся, праваслаўныя, Маці Божая ідзе на дапамогу. Аўдыторыя зноў ухвальна зашумела і выбухнула смехам. Рунін зразумеў гэта так, што знайшоў ключ да душы большасці студэнтаў. Звычайна напаўпустая аўдыторыя сёння не мела ніводнага вольнага месца. Прафесар глядзеў на бясконцы амфітэатр і бачыў, як праз вэлюм ружовыя плямы абліччаў. Рогат каціўся пакуль што яшчэ нясмелымі хвалямі. Студэнты ўрэшце пачыналі разумець, чаму сёння па бясконцых калідорах універсітэта хадзілі тры хлопцы з падазрона спакойнымі тварамі і шапталі: на лекцыю Руніна, на лекцыю Руніна. Ля дзвярэй у маленькі пакой, што вышэй лавак, на антрэсолях стаяў студэнт, прыкрываючы дзверы спіной. Чацвёрка нешта задумала і здолела, відаць, захаваць таямніцу, бо наглядчыкі нават не заходзілі ў нязвыкла набітую аўдыторыю. З цікаўнасці прыйшлі людзі і з другіх факультэтаў. Чакалі і не памыліліся ў сваім чаканні. Нядаўна праз Руніна з воўчым білетам выгналі з універсітэта 3 студэнтаў, рускага і 2 палякаў. Выгналі за глупства, за звычайнае і нават не вельмі разумнае свавольства. Павярнулі справу так, нібы хлопцы блюзнерылі. Студэнты, хто з лаянкай, а хто і смеючыся, прапаноўвалі самыя розныя планы помсты: пачаставаць англійскай соллю перад лекцыямі, прымусова на працягу 3 тыдняў карміць абедамі са студэнцкай кухмайстарскай, наставіць яму рогі з маладзенькай і дурной жонкай. Пасмяяліся і забылі. Выключаных не вернеш, і каму ахвота звязвацца на сваю галаву. Традыцыйнасць і высакародны кансерватызм вераванняў, звычаяў, вопраткі, псіхікі, спосабаў весці гаспадарку, нават такіх, здавалася, дробязей, як кухня і побыт, вось па чым пазнаюць славяніна. І таму славяне ад Лабы да Чарнагорыі, ад Баўцына да Камчаткі павінны зліцца ў адзін народ пад уладай сіяцельнага дому Раманавых. Аўдыторыя ашаломлена сціхла. Рунін вырашыў, што яе ўразіла навіна гэтай даўно спарахнелай ідэі. Дык вось, славянскі кансерватызм
ёсць самая высакародная, замілавальная і прыемная з'ява на зямлі. Такога маўчання, якое запанавала пасля гэтых слоў, напэўна, не бывала ў будынку 12 калегій з самага дня яго пабудовы. Усе рады амфітэатра глядзелі ў бок дзвярэй. Уражана разяўленыя раты, круглыя вочы. З дзвярэй з'явіліся кансерватыўныя славяне. Іх было два, і кансерватыўныя яны былі да замілавання і глыбокай прыемнасці. У вышываных зрэбных кашулях, падпяразаных паясамі, у шарачковых портачках і новых бялюткіх анучках, светлыя тварам і валасамі, яны спускаліся сходамі на сярэдзіну амфітэатра да 5 вольных месцаў, якія чамусьці ніхто не заняў, і на іхніх нагах пераможна рыпелі пахучыя і навенечкія лубяныя лапці. На лакцявых сугібах славян віселі зялёныя вярбовыя кашы з накрыўкамі. На паясах грабянцы, крэсевыя дошчачкі, якія ўжываюць у глухіх мазурскіх вёсках, калі чэшуць галаву. Шэравокія, светлавалосыя, іканапісныя, з вішнёвымі вуснамі і ненатуральна ружовымі шчокамі, яны вельмі нагадвалі аперэтачных пастушкоў. «Нараджэнне панславісцкай ідэі наспела!» — кідаў палымяныя словы падслепаваты Рунін. «Дальнабачнасць гэтай ідэі і пашырэнне яе сведчаць аб тым, што славянам даўно час заняць першае сярод усіх месца, належнае месца!» Славяне ўрэшце занялі належнае месца, шырока рассеўшыся на вольнай лаве. Усе вакол сядзелі як аглушаныя, не ведаючы, што рабіць. Алесь і Грыма, як па камандзе, адчынілі вечкі кашоў, збіраючыся, відаць, усмоктваць мудрасць. Разальецца замест усяго гэтага поток нашай традыцыйнасці, стойкага монархізму і праваслаўнай веры. Аб'яднаныя славяне возьмуць у свае рукі спадчыну дзядоў, Малую Азію, Цараград і пралівы. На Святой Сафіі зноў пастануць крыжы, на браме заззяе Алегаў шчыт. Патрыярхі Антыёхіі і іншых гарадоў павядуць далей справу хрысціянства ў сваіх землях. Палесціна ўрэшце атрымае законнага гаспадара. Хіба не дурасць сапраўды, што труна Бога знаходзіцца ў руках язычнікаў? Манастыры з мудрымі нестрамі і піменамі замест капішчаў. «Глядзі», — шапнуў нехта. Славяне дасталі з кашоў скруткі пергаменту, склееныя, відаць, з папяровых аркушаў, скураныя чарніліцы і птушыныя пёры, узвялі вочы ўгору і, памармытаўшы, пачалі пакрываць паперу вычварнай вяззю, не забываючы чырвонай фарбы для загалоўных літар. У Алеся было ў руцэ лебядзінае пяро, выкрадзенае ў заалагічным музеі універсітэта. Грыма пісаў даўжэзным павіным пяром, здабытым, відаць, у нейкага фурмана. Хартыі з ціхім шолахам спаўзалі на падлогу. Людзі нарэшце пачалі разумець, што тут адбываецца. Помста такі прыйшла. Нечаканая, парадыйная, злая. Дык вось, што яны задумалі. Малайцы. Не вытрымала, значыць, у людзей сэрца. Ёсць сапраўдныя хлопцы, што не дадуць нават малой подласці сысці без пакарання. Сям-там у радах пачалі пырскаць.
А потым братняя ў веры праваслаўная Абісінія, што дала нам найвялікшага паэта, які хаця і грашыў спачатку супраць ідэі эгіды. Ідэі агіды, паўтарыў, як заўсёды, занадта голасна Грыма. Праваслаўнага гасудара над усімі. Пасля раскаяўся і памёр, як хрысціянін. Аман, сказаў Алесь. Меўся адбыцца грандыёзны скандал, і толькі адчуванне гэтага стрымлівала пакуль што аўдыторыю ад гамерычнага рогату. І што ж? Тэатральна ўзняў рукі прафесар. На шляху высакароднай ідэі, адчуваючы яе небяспечнасць, сталі ворагі, туркі, сардынцы, французы, англічане. Але не толькі яны. Супраць ідэі перш за ўсё паўстала здрада. Здрада, якую патаемна неслі ў сэрцы найбольш утрапёныя элементы грамадства. Усіх іх яднала забыццё прынцыпаў народнай маралі і забыццё народных традыцый. Гнілое заходніцтва, якое завялі ў нас Бялінскі, Герцен і компанія, пагоня за няпэўнымі і падазронымі навінкамі. Два кансерватыўныя славяніны дасталі надмерана вялікія маноклі і спрытна заціснулі іх у вачніцы. Нехта ў апошніх радах зарагатаў, і гэта прагучала ў поўнай цішыні, дзе толькі душыліся ад прытоенага смеху людзі, дзіка, як смех фальклорнага героя на хаўтурах. Рагатуну, відаць, заціснулі рот. Пагоня за моднымі плынямі чужой філасофіі, пагоня за сацыялістычнымі трызненнямі. Здраднікі выступілі супраць неабарачальнага і заканамернага вышэйшай заканамернасцю гістарычнага працэсу. Працэсу ўтварэння аднаго панславянскага народа. Навучыўшыся ад сваіх ілжэнастаўнікаў і ад вырадкаў рускага племя скажоным, памылковым ідэям, выступілі супраць ідэі панславізма легкаважныя палячочкі, знямечаныя чэхі, сербы, ад якіх за вярсту смярдзіць Турэччынай, а за апошні час яшчэ нейкія прыдуманыя украінцы і беларусы. На што яны ўсе спадзяюцца, невядома. Пінчук, гэты насельнік пінскіх балотаў, з абліччам непадобным на чалавека, з нагамі ў выглядзе кола і незразумелай гаворкай знікае канчаткова. Відаць, не жадаючы канчаткова знікаць, кансерватыўныя славяне вырашылі падсілкавацца. З кашоў з'явіліся патрэсканыя і тугія, як гума, калёныя яйкі, крылёчкі сала, дзве бутэлькі з журавінавым квасам і, нарэшце, гаршчочак з кашай. Славяне лупілі яйкі і запівалі іх квасам, які пакідаў пад носам чырвоныя вусы. Елі сала, выціраючы рукі аб пастрыжаныя страхою на купецкі манер валасы. Цяпер смяяліся, заціскаючы раты, дзясяткі людзей. Украінафільства, якое падаграваюць аўстрыйскія агенты, гэтая справа з Шаўчэнкам і нейкай Наталкай-Палтаўкай на чале. Абмежаваная колькасць фантазёраў, якія лічаць, што Маларосія, маларосы з'яўляюцца чымсьці асаблівым са сваёй нераспрацаванай гаворкай і сваімі чумакамі і могуць існаваць, не адчуваючы патрэбы ў агульнай славянскай айчыне, імператару і ўсходнім праваслаўі.
Грыма глядзеў на гаршчочак кашы з непамерным здзіўленнем. Выгляд у яго быў такі, што бліжэйшыя рады грымнулі смехам. Грыма неўразумела паглядзеў на іх. Рогат выбухнуў мацней. Палічыўшы гэта рэакцыяй на свой неадольны гумар, прафесар перайшоў на пафас. Як у немцаў Германія вышэй за ўсё, так у нас наш государ вышэй за ўсё. І мы маем поўнае права крыкнуць: рукі прэч! І няхай будзе наш народ з яго государам вырашальнікам лёсу народаў. Усяслаў урэшце здагадаўся, як быць з кашай. Выняў з вачніцы манокль і пачаў чэрпаць ім кашу. І тут рады не стрымаліся. Пакаціўся па лавах вышэй і ніжэй, захапляючы ўсё новыя сектары, неадольны, магутны, гамерычны рогат. Калі Рунін зразумеў, што смяюцца зусім не з ягоных жартаў, было позна. Смех апанаваў усіх да апошняга. Ён паспешна кінуў на пераноссе пенснэ і ўбачыў усё. Ад рогату, ад магутных, як прыбой перакатаў, хадырна трэсліся рады. Рунін пачаў падымацца па прыступках. І тады Алесь стаў, каб закрыць Грыму спіной. Адсунуў яго плечуком. Чацвёрка памагатых разам з суседзямі схапіла Грыму і пацягнула далей ад праходу. Ён супраціўляўся і крычаў, але рогат заглушыў яго крыкі. Хлопцы зацягнулі Усяслава далёка за спіны. «Вы?» – спытаў Рунін. «Вы, князь!» Некаторыя ўжо не маглі смяяцца і толькі пазяхалі, як рыба на пяску. «Я з самага пачатку бачыў гэта», – сказаў бледны Рунін. «Чаму вы зрабілі?» «Патрыёт стайні!» – крыкнуў з-за спін Грыма і здушана замыкаў. «Хто яшчэ там?» – спытаў Рунін. «Хіба вам мала мяне аднаго?» – спытаў Алесь. «Я хачу ведаць, хто яшчэ!» «Як бачыце, усе!» Рогат рабіўся нясцерпны. «Прычыны?» «Нежаданне бачыць вас тут. Нежаданне, каб нас вучыў розуму, а праўдзівей розуму-маразму, такі як вы, даносчык, цемрашал, згубитель юных і чыстых, без асабістых абраз!» І тады Алесь узняў руку. «Жарты прэч. Нам абрыдзеў ваш панславісцкі смярдзёж. Абрыдла гэта маска драпежнасці. Нам абрыдлі вы. Вы пэцкаеце самае імя нашай радзімы. Наша імя. Наш незаплямлены гонар. Вы не патрыёты!» «Мы патрыёты больш за вас. Але мы не хочам велічы за кошт іншых народаў. Бо ўсе людзі зямлі, браты, і ўсе яны падобныя адзін на аднаго і на нас. На свеце няма горшых народаў. А калі ёсць, то іх робяць такія, як вы. Відаць, я яшчэ не скончыў чысткі універсітэта». «І не скончыце», – спакойна сказаў Алесь. «Я пайду адсюль, але пойдзеце і вы разам з вашымі ванітамі. Іначай вам на кожнай лекцыі будуць чыніць абструкцыю». «Пасмешышча!» – крычалі з радоў. «Квасны Платон!» Зноў успыхнуў рогат. Хлопцы з мясцовага зямляцтва зацягнулі па-руску забаронены пасля паўстання марш Кошута. Амаль без слоў, якія ведалі нямногія, але грозна ляцела мелодыя.
У адказ ёй плесканулася недзе пад столлю марсельеза. Амфітэатр віраваў. Кожны цяпер не разумеў, як маглі яны цярпець гэтую брыду і гніль хоць яшчэ адну хвіліну, як маглі забыць аб выключаных, і як маглі мірыцца з прынізлівымі разважаннямі гэтай макрыцы. Аўдыторыя выбухнула крыкамі: «Ганьба! Мазгі лыкавыя! Вон, вон!» Свіст, здаецца, ірваў муры і прымушаў дрыжэць шыбы. Яны стаялі на пероне і, як заўсёды ў апошнія хвіліны, не ведалі, аб чым гаварыць. «І ўсё ж гэта блазнаванне», — сказаў Кастусь. «Мужыкі з голаду ядуць траву, а ты дзеля няпэўнай асалоды звесці рахункі з гэтай старой малпай вылецеў». «Хай яны мне з 2 дыпломамі солі на хвост насыплюць», — сказаў Алесь. «Што ж, па-твойму, дазволіць яму атручваць мазгі і даносіць далей? А так яго прыбралі. Ды з хлопцаў цяпер ніхто такому трызненню не паверыць. Добра, што грыму не выдалі». Вось гэта была легкаважнасць, памятаючы нашу размову. Папусціцца руніну было нельга. Стрывалі б гэта, сцярпелі бы большае. Кастусь па чарзе пакусваў губы. Спачатку верхнюю ніжнімі зубамі, потым ніжнюю верхнімі. І раптам зарагатаў. «Дурні вы, дурні, але малайцы! Кашу маноклем!» Другі ўдар звона разрэзаў халоднае паветра. «І сапраўды, нічога не адбылося», — гаварыў далей Кастусь. «Выперлі гэтую сволач, пасмяяліся. Дыпломы у цябе. Я гэта ўласна таму, што сумна мне будзе. Але нічога, можа, гэта і на лепшае. Патрэбна работа на месцах. Многія хлопцы нават кінулі універсітэт, у валасныя пісары ідуць. Працуй і ты, браце. Спадзяёмся». «Буду», — проста адказаў Алесь. З вагона вылез змрочны Кердун. «Час развітвацца, паніч». «Як, Халімон, едзеш, значыцца?» «Еду», — буркнуў Кердун. «Хто вас цяпер карміць будзе? Мне то нічога, а ён вось 3-го універсітэта не скончыў. Казаў яму, не звязвайся з гаўном. Зарэх таго добра на 3 дні паху. А ўсё вы паніча збіваеце». «Кінь», — сказаў Кастусь. «Абдымемся, ці што?» Кердун выцер вочы. «Ды што мне, самому вас не шкада. Маладыя такія, а без жыцця жывяце. 3-й звон!» «Убачымся», — сказаў Алесь. «Убачымся. На справе». Цягнік дыхаў парай на нізкае сонца, і яно, трапляючы ў сівыя клубы, мяняло колер. Рабілася атрутна-зялёнае. Стары вежа сустрэў унука, як заўсёды, знешне халаднавата. «Адвучыўся? Ясна. Як кажуць, з прэнткім поврутем». «Выгналі», — сказаў унук. «Ну і сволачы». Дзед прыкінуўся здзіўленым. Нават галавою пакруціў, шкадуючы наіўнасць і неабазнанасць унука. Пачаў цярпліва тлумачыць. «Мы нацыя вялікая, і дробныя сволачы нам у дзяржаве зусім без патрэбы». Кердун, які разам з Алесем атрымліваў маральную лазню, на што дапусціў, раптам пачаў бурчэць. Пасмялеў у Пецярбурзе, слухаючы размовы Алесевай кампаніі. «Доўжо яму вучыцца, і так разумнейшы за ўсіх». «І за мяне? А няго ж», — сказаў Кердун і асекся. «Не так мовіў, прабачце». «Не, ты кажы,
Кажы, калі пачаў. Кірдун, як большасць простых людзей, не мог трываць натацый і катавання словамі. Вучыў многа, многа пісаў, шмат чытаў у кніжку. Цікава, сказаў дзед. І што хацелася б ведаць, вычытаў? Га, Халімон? Раней Кірдун, напэўна, пачаў бы прасіцца, каб адпусцілі душу на пакаянне. А тут не вытрымаў. Вычытаў пра народы і пра роўнасць людзей. Ну, не можа гэтага быць. Кішкай апошняга папа, апошняга цара задушым, раптам успомніў Кірдун. Я яму, княжа, казаў, не варта паніч так у голас. Думайце сабе паціху, пакуль да кішак не дайшло. Яшчэ? Айчыну, веру вярні нам, просім. Разумеючы, што ўсё скончана, халадзеючы ад жаху і спадзяючыся толькі на заступніцтва Алеся, але ведаючы, што раз пачаў, то трэба скончыць, без змогі ўтрымацца, як з гары бубніў халява. Бачыце вы. І яшчэ. Цяпер Кірдун лупіў урывак з ганкавага кралядворскага рукапісу. Лупіў на скажонай да апошняга чэшскай мове. У дзеда палезлі на лоб вочы. Ясна, сказаў. Ясна, чаму вы там вучыліся. Алесь паспрабаваў быў заступіцца. Я не з табой гавару, сказаў дзед. Мяне ў гэты момант ідэйныя погляды Кірдуна цікавяць. Ну, Халімон, а мэта? Мэта вашага з панічом навучання якая? Народ, сказаў Кірдун, спявайце гімн народу. Гэй, не сумуй, плынь шчасця цячэ. Народ твой ніць залатую тчэ. Звівайце вяроўку, гора бяда. Для ворагаў пятлі нам не шкада. Начотчык, сказаў з іранічнай павагаю дзед. Талмудыст. Ты, Кірдун, чэшскае нешта яшчэ нам такое. Надта ўжо добра ў цябе атрымліваецца. Паліглот. Кірдун дзёрзка і смела глядзеў у вочы пану Данілу. Не глытаў я ніякіх палёў. Я чалавек бедны. Пачытай, Кірдун, з раптоўнай злосцю сказаў Алесь. Па-чэску, давай прароцтва. Кірдун выпрастаўся. Бачу я зарыва, тені сражэнняў, востры клінок скрывавіць твой род. Спазнаеш ты беды і змрок запусценняў, але не тужы, мой вялікі народ. До, сказаў Алесь, деду, вы ніколі не пакрыўдзілі простага чалавека, але тое, што вы робіце, гэта панства. І тут Халімон нечакана напаў на Алеся. Маўчалі б, паніч, ну далі б трохі, і ўсё. Гаршком назаві, ды ў печку не стаў. Лаянку не ў торбе насіць, ды і якое тут панства? Каб гэта пан дзед на мяне аднаго, а ён што, з вамі іначай размаўляе? З губернатарам? Тут ужо нічога не зробіш. Манера, значыцца, такая. Деду 8 дзясяткаў ды 7 гадкоў, вам 20. Алесь развёў рукамі. Вежа схаваў рот у далонь. Кінь спяваць, усё яшчэ іранічна сказаў ён. Ведаем мы, што гэта такое. Адступіць ён не мог, але і Халімон і Алесь разумелі, што гэтае бурчанне ёсць адступленне. Народ, сказаў Вежа. Восенню ля Разарыя заворваў зямлю дзед Тхор. Паварочваў Урала, ды і ўваліўся з разоры проста ў ружы. Глебавішна на яго. Што ж ты робіш, перачніца старая, гэта ж кветкі. А ён, кветкі развялі, кветкі.
Гаўно гэта, а не кветкі. Усю сраку пакалоў. Вось табе і твой народ, вось табе і тэма для чарговага дыферамба. Ружы і тхор. Ніхто не ведаў, што Вежа патаемна выпісваў усе тыя кнігі, якія чытаў унук у Пецярбурзе. Маладых дражнілі фалангістамі, дзед чытаў Фур'е. Маладых дражнілі гегельянцамі, дзед чытаў Гегеля, хоць яго і нудзіла ад падступнай папоўшчыны. Шмат чаго ён па распанеласці не падбаў зразумець, але адно яму спадабалася. Немец адказвае на тое, што было натуральным перакананнем дзеда, нормай ягонай думкі ледзь не з таго часу, як Вежа сябе памятаў, а асабліва з дня смерці жонкі. Прыродна здаровым, зямным сваім розумам пан Даніла быў цвёрда перакананы, што свет не стаіць на месцы, што ёсць у ім і стаячая вада, і плынь. Першая гніе і робіцца балотам, другая з крыніцы робіцца ручаінай, ракою, морам, аблокамі. І ён ведаў, што свет ідзе наперад, пакутліва спасцігаючы нешта вялікае. Назіраючы за людзьмі, ён разумеў, што тое, да чаго яны ідуць, лепшае. Толькі што зло раней было меншае па памерах. Інквізіцыя спаліла лічаныя сотні людзей, навейшыя тыраны знішчалі тысячамі, маглі, магчыма, прыйсці часіны яшчэ большых ахвяр. Але тут здзіўляцца не даводзілася. Воўк, трапіўшы ў аўчарню і зразумеўшы, што выбрацца не здолее, у апошняй злосці сотнямі валіць авечак. Новае пакаленне аніяк не магло быць горшае за папярэдняе. Дзеці зберагалі вопыт бацькоў, аналізавалі іх памылкі, і трэба было быць самаўлюбёнай свіннёй, каб не заўважаць гэтага. Трэба было ні на шэлег не верыць у поступ людства, каб лаяць іх. Два радкі паэта балюча ударылі па нервах Вежы поўным супадзеннем думак з ягонымі. И наши внуки в добрый час из жизни вытеснят и нас. Трэба было не ганарыцца. Трэба было проста ціха і сумна растлумачыць ім, што не мінуць гэтай апошняй чашы і яны, што такі закон жыцця, дыялектыка, што выціснуць і іх, што з часам станеш непатрэбен, што апошнія гады нельга адарваць ад гэтага суму, але нельга і супраціўляцца, калі не хочаш знявечыць жывое цела, якое расце, заключыўшы яго ў вапняковы панцыр. І трэба было зразумець, што адзіны спосаб не стаць непатрэбным — змяняцца да смерці і да смерці разумець новае. А калі не разумееш, не здольны зразумець, ставіцца да яго з паблажлівасцю і любоўнай верай. І ўсё ж дзеду было сумна. Нялітасцівы і жорсткі быў у вышэйшай сваёй справядлівасці закон жыцця. «Валіся, дрэва на дрэва!» — кінуў дзед вечную шкалярскую прыказку. Кірдун сеў, спрачацца са старым панам не выпадала. «Запісваю на тваё імя 4 валокі зямлі з усім, што да таго належыць. Адмаўляцца не смей, не твая справа, прадаваць яе забараняю. Зямля, незалежнасць, карэнні. Атрымаеш з жонкай вольную. З такімі думкамі у прыгоне не ходзяць». Халімон паспрабаваў паваліцца ў ногі. «Вось яно, думкі думкамі, а з халопства не вырас». Наліў чарку. «Пі, атрымаеш грошай. Людям абавязкова скажы за смеласць. Усім скажы.
А перш за ўсё жонцы. Стары другім не раіць, але мне даў за смеласць. Паніча не кідаць, і як памру, не кідаць. Ён цябе шанаваць будзе. Нашто ж крыўдзіць, пане? Я ж для яго амаль 10 год. Я яго во гэтанькага памятаю. Ну, кінь, кінь. Але Кірдун, разжаліўшыся, упаў у адчай. Вы не памятаеце, а я памятаю, якая ў яго цела была, калі ледзяной вадою у малога не вадою паліваю, а нібыта крывёю сваёй. Гэх, сказаў дзед, бабства наша беларускае. Ну, добра, добра. Прабач, Кірдун. Ты гэтага ад мяне хацеў. І раптам замармытаў. Ездзяць на добрых, глумяць, ганяюць, якіх мужикоў, які люд губяць, і бабы гэтыя нахабныя, і цары. І ты, свенты Саваофе, галоўка дзяціная, сівыя агускі, стары Каснуазет, Шчаўкунчык, Пярдун. Дзед ведаў, што рабіў. Не зямля і не грошы, а тое, што Халімон уголас сказаў усім аб размове, уголас, нікога не баючыся, а таму, відаць, праўду, нязмерна падвысіла яго не толькі ў вачах людзей, але і ў вачах жонкі. Ніхто з тых, на каго яна кідала хітрае, шматабяцаючае вока, ніколі не адважыўся б сказаць такое чалавеку, якога не баяліся адзінкі. Мужнасць заўсёды вабіць жанчын. Аглая зразумела, што, відаць, не разгледзела яе пад смешнай дабрэчай маскай чалавека, які быў яе мужам. З таго часу пад ранейшымі яе кепікамі, пад вонкавай уладнасцю раптам пасялілася і стала патроху ўзрастаць павага да Кірдуна. А таго новае становішча і ўсеагульная павага нібы зрабілі вышэй ростам. Кірдун разважаў, выказваў свае, новыя для ўсіх думкі, набраўся такі ў сталіцы, і ўсе раптам зразумелі — разумныя думкі. Халімон, якога раней мала хто браў усур'ёз, адчуў узвышаючую сілу даверу. З гэтай хвіліны ён не дазваляў камандаваць сабою, а яго ўтрапёнае сляпое каханне трохі схавалася за паблажлівасцю і выразам любоўнай пагарды. Не зусім пагарды, а іроніі. Аглая трохі разгубілася, а потым стала звыкаць. Алесь нібы наноў знаёміўся з наваколлем, але асаблівых змен не адчуваў. Гелена жыла ў новым доме, у Ведрычах, чакала, пакуль малыя Юрась і Тонька падрастуць, і лічыла за неабходнае ўдзельнічаць у кожнай п'есе, што ставіў тэатр у Вежы. Акруга хваліла яе і Вежу. Лічыла, што ён правільна зрабіў, аддаўшы ёй зямлю. Трэба было любой цаною ўтрымаць актрысу, якая рабілася гонарам Прыдняпроўя, калі ўжо яна была вольная. Чуткі аб ёй пайшлі далёка. Зімой у Вежу прыйшоў ліст ад славутага Шчэпкіна, прасіў прыехаць на агледзіны, загадзя дамовіўшыся аб суме кантракту. Прыязджала таксама мадам Лягранж ад імя французскай трупы, што выступала ў Міхайлаўскім тэатры, тая самая Лягранж, што пазней здабыла лаўры аднолькава трагічнай і камічнай актрысы ў дурнях і драме «Le fils de Giboyer». Слухала і глядзела Антыгону і, па-французску, ролю ў Федры. Маўчала, нібы нават прыгнечаная, не знайшла хібаў у мове, акрамя лёгкага паўднёвага акцэнту.
Дзіцячае вымаўленне роднай вёскі лягло тонкай афарбоўкай на чужую мову і скончыла тым, што запрасіла з сабою. Калі Гелена адмовілася, сказала, што разумее яе становішча, але як толькі прычыны стануць больш-менш самастойныя, яна можа смела ехаць. Выпадак небывалы, але яе чакаць муць. Наваколле ухваляла: малайчына вежа, нацягнуў нос французам. Дзецям споўнілася пагоду, і дзеці былі чароўныя. Усё аблічча матчына, а вочы ягоныя, Алесевы вочы. Найлепшым доказам таго, хто яны ўсе былі, ад яго і да апошняга мужика, было тое, што на гэтай зямлі не існавала іншых калыханак, акрамя мужычых. Хоць адны гулялі ў серсо, а другія ў цыркі, а калыханкі былі аднолькавыя, і ён не ведаў іншых, хоць у дачыненні да панскіх дзяцей тое, што спявалі над іхняй зыбуляй, было, можа, і смешнае. І ўсё адно пад аднолькавую смешную песеньку засыналі і вежа, і ён, і нават вырадак Кроер, і вучоны Кіркор, і сын вусатага мужика з Вітахмо. Калыханкі былі адны. Тыя, што мармытаў зараз ён. Люлі, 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 пойдзем да бабулі. Дасць бабулька млечка і ў ручку яечка. А як будзе мала, дасць кусочак сала. Смешна было нават падумаць, што пані Антаніда дасць кожнаму ў ручку яечка. І ўсё адно, астатняе было б хлуснёй. Дай ім па яечку ў руку, пані Антаніда, з 40 паімённа вядомымі пакаленнямі за спіной. Дай кавалак сала, калі не наядуцца. Рэдка знойдзеш на рацэ чалавека, які біў ці нават проста кляў жывёлу. І ўсё ж набі катка, пані Антаніда. Набі хаця ў песні, якой ніхто не паверыць. Люлі, люлі, люляю, наб'ю катка, налаю, наб'ю катка аборай, каб не бегаў па дворы. Дзеці вырастуць, і тыя самыя песні прагучаць над калыскамі іхніх дзяцей. У параўнанні з гэтым усё астатняе здавалася лухтой. А Гелена глядзела на Алеся з усмешкаю і гаварыла, што вось, вядома, з раўбічамі ранейшая варожасць, але гэта нічога, прымірацца. Таму што Міхаліна пазбягае Іллю, і бацька Яраш нездаволены гэтым, і хаданскія ледзь не кіпяць. А Францу няма да гэтага аніякай справы, бо ён па-ранейшаму прыхавана кахае Ядвіньку Клейну, а тая ўсё нібы пераконвае сябе, што малодшы раўбіч харошы і трымаецца ад яго на адлегласці. Гэта было не тое. І ён, помнячы яе ніколі, сказаў ёй пра гэта. Мы, здаецца, дамовіліся аб гэтым, Алесь. Ціха спытала яна. І не трэба далей, бо шчасце павінна быць і ў мяне, і ў вас. З раўбічамі сапраўды было па-ранейшаму. Не віталіся нават у зборні. Калі на баль прыязджала адна сям'я, другой амаль ніколі не было. Пан Яраш рашуча забараніў дачцэ сустрэчы. Алесь бачыў Міхаліну вельмі рэдка, да і то з дапамогай Мсціслава. Мсціслаў за год змяніўся. Самастойнае жыццё наклала адбітак. Узмужнеў, вочы сталі суровыя і светлыя. Перавёў мужикоў на аброк і падрыхтоўваў вызваленне. Патроху гаварыў з вернымі хлопцамі, а сам бавіў час амаль толькі за паляваннем. Гойсаў на кані з сабакам і стрэльбай па навакольных пушчах і паплавах, часта чамусьці заязджаючы ў азярышча.
Нічога, здаецца, не змянілася ў загорскім наваколлі. Толькі змяніўся і ў трывожны бок пан Юры. Невядома, што здарылася, але хутчэй за ўсё глыбокае незадавальненне жыццём і сабою. І яно так мяняла яго, што каб гэта было са старым вежам, людзі маглі б падумаць пра дрэннае. Але бацьку споўнілася толькі 48, і яшчэ 2 гады назад яму давалі дзясяткам менш. У ім заўсёды было шмат хлапечага. Бацька любіў жартаваць, быў здатны на самыя нечаканыя выбрыкі. Гэта ён у маладыя гады ледзь толькі зляцеў з магілёўскага губернатарства Міхаіл Мураўёў, прыехаў да яго наступніка, маладога Ягора Бажанова, у накладных вусах, барадзе і кучме валасоў, пад выглядам віцебскага архірэя, і, не даўшы нікому падставы ўсумніцца ў сваёй прыналежнасці да царквы, спрачаўся па багаслоўскіх пытаннях і прагасціў у Бажанова да вечара, пакуль за вячэраю не вытрымаў. Убачыў, як губернатараў сын абпякае вусны супам і, пашкадаваўшы хлопца, сарваўся. Бажанаў падумаў, што траціць розум, бо архірэй раптам сказаў хлопцу: «Дзьмі, дурача, пакуль гарача». Потым яны з Бажанавым сталі сябрамі. І гэта пан Юры зрабіў аднойчы так, што адзіны заяц, забіты на паляванні вядомым хвальком і хлусам вірскім, трымаў у лапках запіску з надпісам «За што?». У наваколлі Копыся вадзіліся надзвычай рэдкія чорныя зайцы. І гэта бацька ў змове з кушняром вежы, славутым майстрам, запэўніў аднаго з вітахмовічаў, Сымона, што бываюць і зайцы паласатыя. І ў доказ гэтага паказаў шкурку і сказаў, што за другі экземпляр не пашкадуе і 1000 рублёў. Сымон цэлы год днямі і начамі цягаўся па вапняковых пустках ля Рамінавічаў, спаў у халупах пастухоў або проста пад чыстым небам, піў казінае малако і, вядома ж, нічога не забіў. Затое вылечыўся ад сухотаў. Цяпер на пана Юрыя балюча было глядзець. У вачах часта з'яўлялася абыякавасць і пустата. Алесь аднойчы спытаў у яго: «Чаму так?» «Не тое нешта», — сказаў пан Юры. «Нічога я асаблівага ад жыцця не хацеў. Жыві, каб ветер у твар, каб дзеці харошыя, каб жонка улюбёная. І вось, усё ёсць, чаго патрабаваў, а нешта мне не так. Непамысна мне нешта, як ты скажы, цыпрукову сабаку, што ў Бога паляндвіцу сцягнуў, а потым агледзеўся, што там і кумпякі віселі». Ажываў ён толькі на паляванні. Але і там аднойчы, калі начавалі ля вогнішча, каб раніцай ісці сцяжыць ваўкоў, не вытрымаў. Слухаў сына, а потым ціха сказаў: «Вы іншыя. Вам, сказаў бы Тертуліян блажэнны, абсалютны дух і ў кашу, а нам і ў поліўку». Хіба абсалютны дух можа? А хіба гэта Тертуліян сказаў? Гэта я. І потым, пасля вялікай паўзы, уздыхнуў: «Скончана, брат, жыццё. Не так пражылі. Яшчэ год 20 сумоты, а там і да пані Пясэцкай у ложак». «Бацька, ты што?» «Не патрэбна ўсё гэта нікому. Ні гэтыя рэформы, калі ўся гэтая механіка патрабуе молата, ні мая гэтая мітусяніна. Нічога». Настрой гэты пачаў мінацца ў пана Юрыя з першымі адзнакамі вясны вады, з прадчуваннем клічу паплавоў і балот, з першым жывым уяўленнем таго, як хутка ўжо стане
капаць і скрогаць у пушчы глушэц. Нібы кожная сіняя кропля зледзюка падбаўляла сіні ў бацькавы вочы. Затое цяпер, прадчуваючы страляніну, пачала загадзя пакутаваць маці. Паўтаралася звыклая гісторыя кожнай вясны. Бацька ўжо кратком рыхтаваўся. Лілі шрот, выбівалі прабойнікамі з лямцу клакі, выпрабоўвалі порах. Як ціскі для катавання ляскаў у руках карпа Барклай. Што, брат, зробіш? Страсць! Прашліхтуе нам з табою маці вантробы. Як чорт блішчэў сінімі вачыма. У цымбалі ў дождж па вяршыначках, па ядлоўнічку, па бярэзнічку, шэрым конікам сухенька стаяць, нам, стралкам-малайцам, мокранька сядзець, шэры конікі пад світкамі ўграваюцца, мы ўкрываемся стралочкі босаю спіной. Спяваў патаемна і так, што аж страшнавата рабілася. І раптам пляваў. Чорт ведае што, разбойніцкая. Во паслухалі б людзі. Ды яшчэ каб раптам кісцень на руку, ведаеш, такі шар з шыпамі ды рамень вакол запясця. Ды ў людскую, ды ў 3 пальцы, свісь. Адзі, каму шкура дарагая, або лепей да фельдбауха. Пан Юры удаў разгублены нямецкі твар пана Людвіка. Потым на гэтым твары з'явілася недаверлівая усмешка. Шалунка. Das ist mir nicht Wurst. Да пані Мутаген Антаніда я зараз прабяжалься. Разам гэтых разбойнік ганяць. Нюх! Алесь быў задаволены, што да пана Юрыя вярнуўся ранейшы настрой. Бог з ім, няхай нават паляванне, грэшны і сорамны занятак, няхай панервуецца пару дзён маці, усё адно добра, што яно ёсць паляванне, бо праз яго стомленыя людзі пачынаюць любіць жыццё. Бацька з маці пасварыліся ў гэты год нязвыкла рана, задоўга да пачатку вясенняга палявання, і Алесь амаль узрадаваўся гэтаму. Хутчэй пройдзе матчына туга, і ён, Алесь, на качак паедзе разам з бацькам, а дома будзе ўжо цішыня і мір. Не мог ён бачыць дакору ў вачах маці. І не мог, як і пан Юры, адмовіцца ад стрэльбы, вогнішча і ветру. У сярэдзіне сакавіка здарылася непрыемная гісторыя ў татарскай грэблі. Вёска ляжала ў той самай пушчы, куды дзеці калісьці хадзілі глядзець выйсце крыніц. На паўночны ўсход ад паківачовага млына і таму трохі бліжэй ад вежы. Гэта была самая глухая з вёсак пана Юрыя. На поўнач, паўночны захад і захад ад яе пушча цягнулася на некалькі дзён дарогі. Пушча спала яшчэ. Не было нават праталін. Вялікія гарады мурашынага народу драмалі пад снегам. Толькі крумкач, каб не плаціць мурашкам за прайграны калісьці заклад уласнымі дзецьмі, спяшаўся паставіць крумкачанят на крыло, пакуль гарады ворага былі проста мёртвай ігліцай. Па легендзе, крумкач і мурашкі аб нечым паспрачаліся і заклаліся на дзяцей. Крумкач прайграў і цяпер выводзіць дзяцей у мароз, каб не плаціць пройгрышу. Было б птушанятам, вядома, холадна, але так табе і трэба, крумкач. Не закладайся на дзяцей, не лезь у спрэчку, калі не ведаеш, галава дурная. У гэтыя дні з'явіўся ў татарскую грэблю нежаданы госць, вялізны і схуднелы самец-мядзведь. Без пары устаўшы з мярла, зусім яшчэ нават не вылінялы, галодны, за адну ноч разваляў вуллі ў імшаніку мужика шпіркі брыжуна і тыдзень не з'яўляўся, а потым, уначы,
залез у стайню нічы парашчэрбы, паваліў там кабылу з жарабяткам, адзіным набыткам сям'і, і напіўся цёплай конскай крыві. Яго гнаў голад. Наступнай ноччу ён з'явіўся на загуменнях вёскі, раскідаў аўчарню і задзёр яшчэ аднаго каня, а раніцай адабраў кошык з яйкамі ў веркі пад апры комін. Баба несла кошык у суходол на рынок. Адзіны паляўнічы вёскі Шчупак Лабудовіч. У грэблі, акрамя хрышчоных імён, былі і свае. Зрабіў быў засаду, але мядзведь нечакана зайшоў амаль яму ў спіну і раўнуў так, што Шчупак кінуў фузію і бег аж да вёскі. Мядзведь разбіў стрэльбу ў трэскі і той жа ноччу зрабіў спробу ўдзерціся ў хлеў Шчупака па ягонага коня, нібы помсціў. Тэрарызаваная вёска забіралася з захадам сонца ў хаты і сядзела так да раніцы. Мядзведь ніколі не чапае людзей, да першай крыві, усё адно мядзведжай або чалавечай. Мядзведь не чапае і вялікай жывёлы. Гэтага прымусіла да разбою мёртвая пушча, і ў разбоі ён быў неўтаймаваны і разумны. Міжвольна ўспаміналіся словы падання, якое казала, што мядзведзі — гэта людзі, толькі што аброслыя, ды больш разумныя, бо ўцяклі ў лес, каб іх не прымусілі працаваць. Мужыкі скардзіліся. Пан Юры пачаў рыхтавацца. Матуля пакутліва моршчыла бровы. Ну на што? Коней валіць любая, людзей абяздольвае. Спалохайце ды праганіце. Снег, а ў яго адзінага са звяроў голыя пяткі. Ён галодны. Радзімка мушка над верхняй губкай маці дрыжэла. Нехта яму вінаваты, пасмейваўся пан Юры. Ты ведаеш, чаму мядзведзь устае? Ён улетку загуляецца з мядзведзіхамі даўжэй за астатніх, ды не паспее тлушчу назапасіць. Мядзведь — Дон Жуан, як сказала адна дурная гарадская паненка. Юрась, кідала маці апошні козыр. Ну што ты? Ну, пяткі голыя, то сам вінаваты. Мядзведзі ў пушчы чарніцы збіралі, мядзведзі чарніцы на ток рассыпалі, мядзведзі ўвесь дзень па чарніцах хадзілі, ляпёшкі з чарніцаў на пятках сушылі. 4 нагі аж пад сонца ўздымалі, усю зімку чарнічныя лапы смакталі. Смашненька! не ведаю, казала маці. Яго нельга есці. Ён як чалавек. Усё было дарэмна. І толькі калі Алесь таксама захацеў пайсці з бацькам, матуля так зірнула на яго, што бацька бездапаможна паціснуў плячыма ў адказ на позірк сына. Нічога не зробіш, казалі вочы пана Юрыя. Пацярпі, сыне. З вясною накачак. Яна прызвычаецца, прымірыцца. Гэта так заўсёды. Нельга, не прасі. З грэблі данеслі, што мядзведь пасля кожнага разбою вяртаецца ў сваё мярло і робіць спробу заснуць зноў. Відаць таму, што прачнуўся так рана. І засынае часам. На дзень ці на 2. У дзень палявання Алесь вырашыў быў не ўставаць, каб лішне не псаваць настрою чужымі зборамі, але ў 4 гадзіны у цемры пан Юры заспяваў, ідучы ў збройную, і толькі ля дзвярэй сына змоўк. Успомніў, што той не едзе, і гэты радасны спеў можа на цэлы дзень засмуціць сына. Алесь са злосцю захутаўся ў коўдру, збіраючыся заснуць, але не мог. Усё адно трэба было ўставаць і ісці на цукроўню. Ды і не мог ён прапусціць збораў. Відовішча, магчыма, яшчэ больш хвалюючае, чым само паляванне. На двары, у падмёрзлым снезе, пераступалі капытамі коні, рыпелі палазы. Асветленыя ліхтарамі і паходнямі,
сноўдалі сюды-туды людзі. Бескуповіч і Юлян Радкевіч распараджаліся. У плямах святла вымалёўваліся сухарлявыя сілуэты сабак. Псары трымалі іх на шворках. Сабак сёння чакала цяжкая работа — хапаць звера ззаду за нагавіцы, адцягваць яго ад паляўнічых. Шляхта з малодшых радоў, 7 чалавек, раз-пораз ставіла стрэльбы і ратішчы ляганка і ішла ў пакой паляўнічых, куды яшчэ з вечара паставілі сталы закусваць. Вярталіся адтуль чырвоныя, тугія на раннім марозіку, як памідоры. Пахла ад іх віном, свежым марозам, скурай і конскім потам. Пераступалі з нагі на нагу, рыпелі белымі высокімі вайлакамі, ходнямі і ботамі. Ліхтары згасілі, і снег стаў ліловы, калі ўрэшце з'явіўся бацька, сінявокі, смуглявы, белазубы. Убачыў Алеся і вінавата пшыкнуў румянымі вуснамі. «Такі ўжо наш лёс», — смяяўся васільковымі вачыма пан Юры. «Салаўя не кормяць байкамі, а жанчын мудрасцю». Ён быў вельмі засмучаны за сына. «Ну нічога, ну кінь, слова табе даю, заўсёды цяпер будзеш са мною». Бацька ляпнуў сына па плячы і, пружынячы, страсянуўся, як звер. Не, нічога не брынчэла, усё было падагнана, як след. Пан Юры быў ва ўсім белым. Белыя капці, белыя скураныя нагавіцы, белае футра, падбітае гарнастаем, белая, таксама гарнастаевая шапка з заломленым вастраватым верхам. «А бадай з вас дух», — сказаў ён раптам. «Так вось сам не прасачы, п'яўкі дацкія дзе?» «Унь, зграя», — сказаў Карп. «Яшчэ адну», — сказаў пан Юры. Зняў шапку. Рассыпаліся бліскучыя белакурыя валасы. «Горача. Выпіў, ці што?» — спытаў Радкевіч. «Што я, такі дурны, як твайго бацькі дзеці? Проста горача. Вось-вось вясна». «Угледзеў», — сказаў Януш. Хлапечая постаць пана Юрыя зноў скаланулася. І не трэба было, бо правяраў ужо, але ён проста не мог стаяць спакойна. «Хлопцы, досыць жэрці», — сказаў пан Юры. «А то як бы потым Андрэева стаяння не было. Давайце збірацца». Павялі на налыгачах сабак. Звонка загігатаў у свежым паветры конь. «Хутчэй, хлопцы, не церпіцца! А ну, як да дзевак, як да іхняга казінага племя! Зміцёр! О, хітрая бестыя, зміцёр! Но-но, змей, давай сапраўднага коня!» Бестыя зміцёр чухаў патыліцу. «Ды яно, думаў, каб гэта змей, хай бы ён». Сінія хітрыя вочы бацькі смяяліся. Ён удаў Змітра. «Хай бо ён, гэна!» Вакол зарагаталі. «Ото ж бо яны табе є!» — паважна скончыў бацька. Ад яго так і патыхала здароўем, сілай і радасцю. Раўнюткія зубы смяяліся. Рухі зрабіліся дакладныя і спрытныя, як раней. Падвялі белага жарабца. Пан Юры лёгка ўскінуўся ў высокае сядло. Пашукаў нагою пятлю і ўставіў у яе дзяржаль на ратішча. Цяпер са стрэльбаю за плячыма, з ратішчам, падобным на старадаўнюю дзіду, загоршчынскі пан вельмі нагадваў сярэдневяковага воіна. Падабраны, спрытны, лёгкі ў сядле, залюбавацца можна было. «А хто гэта там тэльбухамі трасе?» «Вядома хто, Радкевіч. Сваячок малодшенькага роду. Каб ужо гізунты з цябе, каб...» Падскакаў да санак, у якіх 7 з малодшых сядзелі спінамі адзін да аднаго. «Што вы, на суд едзеце?» І паляцеў да брамы.
вытаргнуў на скаку з рога марозную серабрыстую трэль. Паўз яго праязджалі коннікі, і конь гарачыўся пад ім. І халоднае паветра было такое салодкае, што ледзь не да разрыву шырыла магутныя грудзі бацькі. Убачыўшы Алеся на ганку, пан Юры усміхнуўся. «Заставайся шчасліва! Наступны твой!» Пошчак капытоў, ясныя гукі рога, снежны пыл. Галявіна ляжала на спадзістым схіле, уся ўкрытая веснім ужо, але ўсё яшчэ глыбокім па грудзі снегам. Вакол стаялі заснежаныя дрэвы пушчы, марылі, узносячы галовы ў няяркае неба. Уначы яшчэ падваліў снег, засыпаў усе сляды і мурашнікі, але сокі казалі, што мядзведзь не пакідаў пратаптанага іхнімі лыжамі кола. Кола было нешта сажняў 300 ў радыусе. Звер, зваліўшы чарговага каня, спаў ужо другія суткі. Проста перад сабою ў далёкім канцы галявіны пан Юры бачыў выварацень вялізнай яліны. Яліну зваліла даўно, пад ёю паспеў вырасці кусцік крушыны. І якраз пад гэтым кусцікам быў лаз у мярло, і збоку невялікая адтуліна для дыхання. На вяршынцы кусціка махрова цвела намарась. Паляна не была роўная і чыстая. Раслі на ёй 3 ці 4 сяменнікі, а пад імі былі ці то гурбы, ці то заснежаныя мурашнікі. Здзіўляцца, што мярло на такім амаль чыстым месцы, не даводзілася. Глушыня і нетры тут былі страшэнныя. Вока выкалеш, ды і балаты летам не давалі змогі прайсці. Загонныя з бубнамі і ляскоткамі, абмінаючы лесам паляну, даўно прайшлі ў пушчу па той бок ад берлагу. Сок, чалавек, які сочыць, каб звер не ўцёк, на верхавіне магутнага дуба павінен быў свістам даць ім сігнал, калі звер пабяжыць на іх. Аб гэтым можна было меркаваць напэўна. Логвішча было ў парасці ля самага таго краю паляны. Але стаць там было нельга. Не было належнай адлегласці ад нетраў да мярла. Паляўнічыя не паспелі б стрэліць, маглі ў гушчары параніць адзін аднаго. Трэба было пакінуць між мядзведзем і стралкамі прыблізна тую адлегласць, на якой знаходзіўся цяпер ад берлагу пан Юры, сажняў 30. План быў такі: звер пабяжыць на загоншчыкаў, і тады па сігналу сока на дубе ланцуг загонных падыме згелк і грукат, будзе біць у бубны, крычаць, ляскаць ляскоткамі і страляць у паветра. І тады зверу нічога не астанецца, як бегчы проста на пасты. Паляўнічыя кінулі жэрабя і разышліся па нумарах. Пан Юры, як гаспадар палявання, мог выбраць тое месца, якое хацеў. І ён узяў гэтае, трохі схітраваў. Ён быў амаль упэўнены, што звер пабяжыць на яго, таму што якраз за ягоным нумарам да галявіны падыходзіў вялікі яр, так густа зарослы дрэвамі і хмызамі, што і зараз цяжка было нешта ўгледзець у ім. Звер ратавацца пабяжыць, вядома, толькі сюды. Справа, сажнях у 20, стаяў на 5-м нумары Януш Біскуповіч, злева, на такой жа адлегласці 7-й нумар займаў Юллян Радкевіч. Праз рэдкія хмызы відаць было яго даўжэзную, як калядная свечка, постаць. Юллян нібы рос у зямлю, прытоптваў снег вакол сябе і заглыбляўся ў яго. Урэшце, на паверхні асталіся толькі тулава ды галава. Юллян зірнуў на Загорскага, і той падумаў, што Радкевіч нервуецца. Пану Юрыю чамусьці стала шкада Юлляна. Усё да сэрца бярэ, дзівак.
Сок пугакнуў з дуба. Відаць, падалі сігнал, што першы і 10 крайнія нумары убачылі краі загоннага ланцуга, і той вось-вось самкнецца, і тады ў коле астанецца амаль уся лыжня. Карп, сівавусы і пахмуры, ішоў да пана Юрыя на шырокіх лыжах, правяраў усіх. Слізгаў лёгка, калматы, як лясны дух. «Троль», — ціха сказаў пан Юры і засмяяўся дню, карпу, заснежаным дрэвам і лёгкасці ў сабе. «Пане», — сіплым і адначасова звонкім голасам сказаў карп, «я стану між вамі і Юллянам, і туды і сюды здолею падскочыць». Ён ведаў, што пан Юры не любіць памагатых і маскаваў магчымую дапамогу, а што яна спатрэбіцца, ведаў па месцы, на якім стаялі 6 і 7 нумары. «Як хочаш. Толькі трымайся бліжэй да Юлляна». Карп адышоў трохі бліжэй да Радкевіча і прысеў на кукішкі. Пан Юры паспеў падумаць: «Квактуха!» і зноў ціха засмяяўся. Снягі, родная пушча, тені людзей, махровы квецень намаразі на крушыне, свежы халадок. Кроў ад усяго гэтага была як шампанская. Здавалася, што ў ёй віруюць, кіпяць і з ціхім звонам знікаюць серабрыстыя маленькія бурбалкі радасці. Зноў нехта ішоў на лыжах, на гэты раз з боку Юлляна. Ага, той самы Шчупак Лабудовіч з грэблі, якому Мішка патрушчыў фузію. Задаволены халера. Тую даўно б у музей, а тут мне ж давялося яму даваць, як быццам абавязаны. Грабуць усе халеры. Хаця, з другога боку, адкуль яму ўзбіцца на стрэльбу? А стрэльба на вёсцы павінна быць. Трэба і яшчэ даць, хаця танных, з 10 штук. Унь, у азярышчы, ледзь не ў кожнага. Ёсць двары, дзе 3-4, як у кагутоў. Зброя — гонар Прыдняпроўя. З ёю ў чалавека выпростваецца спіна, і хада робіцца незалежнай. «Пане, зараз пачнуць. Сказалі, варушыць латай небяспечна, сон слабы. То кінуць пару камянёў з прашчы. Хіба аўчары ёсць? 2. То і добра. Не рызыкуйце людзьмі». І раптам успомніў тое, аб чым заўсёды забываў спытаць каторы ўжо год. «Чаму ў вас другія імёны ёсць, Шчупак?» «Здаўна давён, княжа». «Дзякуй», — сказаў пан Юры. «Няма за што, пане». Загорскі пакасіўся на яго. Смяецца ці што? «А ты не ведаеш, чаму вёску татарскай грэбляй завуць?» «Ды як бо яно і казаць. Кажуць, калісьці татар волаты ганялі. Ну то адзін вялікі атрад кідаўся, ды вырашыў прарвацца, грэблю праз дрыгву намасціўшы. І пачалі ўжо. Нашы мужыкі на іх напалі, ды пабілі ўсіх начыста. А тую грэблю з саміх татараў намасцілі, з мёртвых нябожчыкаў. Брахня, пэўна?» «Можа, і брахня». «Ідзі, Шчупак», — сказаў пан Юры. «Пабілі. Татар пабілі, а зараз сядзіцё, мядзведзя спалохаліся. Вось і гоцай праз вас тут па пушчы, як не раўнуючы за сабачай гайнёю. Ён, можа, што, пярэварацень?» «Сіла боская», — сказаў пан Юры. «Праўда, што дурняў і да Масквы не перавешаеш». «На што іх вешаць? Дурняў проста і ў царкве б'юць». «Па вашых імёнах відаць, як часта вы ў царкву ходзіце. Відаць, каб не білі. Ну, ідзі. А поруч з вамі? Ну, давай». «Поруч», — мармытаў пан Юры. А калі плечы радам, гэта поплеч. Яны ляжалі понаш,
гэта значыць валетам, ніжнікам. Ну а калі два сядзяць сагнуўшыся задам адзін да аднаго, як гэта будзе? Я ж плюнуў. Такая брыда получалася. Якая лухта лезе ў галаву. Няўжо хвалююся? Ды не. Каб не думаць аб гэтым, пан Юры пачаў прыдумваць гісторыю, якую вечарам раскажа Алесю. Героямі гісторыі будуць вышэйпамянёны шчупак і ягоная жонка. Каб паверылі, трэба прыдумаць каларытную дэталь. Нібыта шчупак ажаніўся з гора, другая адмовіла. Я за ёю ўпадаў, а яна на мяне і пляваць не хацела. То я ў царкву прыйшоў і ёй у кішэнь мерзлых конскіх каўцюшкоў паклаў. Пан Юры засмяяўся. Пачатак нішто. То якая ж гісторыя? Ага, вось якая. Нібыта воўк цягнуў са шчупаковага двара сабаку. Выскачылі ратаваць ён і баба, думалі, проста сабака ўшчаміўся. А тут воўк з-за пуні, шусь! І нібыта шчупак сам расказваў. Дык баба засталася за дзвярыма, а я ўскочыў у хату, дзверы на клямку, а сам сяджу і думаю, будь што будзе. Пачалося. Два аўчары на лыжах сталі наводдаль ад вывартня. Прашчы ў руках, каменні ў сумках. Круцяць. Раз, два. Дакладна чэрці. Ну, вядома, з 20 сажняў могуць трапіць у скронь. Б'юць па вываратні, каб каменні падалі ў мярло. Махрова цвіце намарась на галінках крушыны. Так і ёсць. Выскачыў. Не дужа вялікі. Хоць адсюль дрэнна відаць. Пакідаючы ў снезе разору, імчыць на людзей. Чорта з два дагоніш на лыжах. Так сыпанулі ад яго, відаць, толькі вецер свішча. Мядзведзь пабег у пушчу, на загоншчыкаў. І амаль адразу, пасля свісту сока між дрэў, узняўся вэрхал і згелк. Цакаталі ляскоткі, дробна і гулка выбухалі бубны. Пачулася некалькі стрэлаў. Ішлі хвіліны, і людзям на нумарах здавалася ўжо, што звер прарваўся. Але гамарня набліжалася, значыць, гналі. Мядзведзь выскачыў з пушчы лявей, чым знік, таптануў разы 3 на месцы снег. Гэх, каб сюды стрэліць. Звер, убачыўшы, абавязкова стане на заднія лапы і пойдзе так. І тады лязо рацішча пад левую верхнюю, дзе жаўцейшая поўсць. Мядзведзь урэшце кінуўся, але значна лявей, на 7 нумар, на Юляна Радкевіча. Чорт, чорт! От шанцуе! Трухаючы задам і перавальваючыся, звер бег усё хутчэй проста на Юляна. Вось ён пакінуў у баку даязджачага, і карп, выпрастаўшыся, кінуўся на лыжах у бок 7 нумара на дапамогу. Ах, чорт, чорт! Пан Юры адставіў стрэльбу. І тут не пашанцавала. Такі звер, бадзяга. Праўда, меншы, чым можна было меркаваць па расказах, але ў страха вялікія вочы. Калі так лёгка валіў коней, значыць, спрытнюга. Буры, ён здаваўся на снезе амаль чорным. І таму, што ён бег на суседа, расчараванне ахапіла пана Юрыя. Сапраўды, той, відаць, меў рацыю, калі казаў: «Вось бы двухногага мішку гэтак». Злева прагучаў стрэл, другі. Звер устаў на заднія лапы, зрабіў некалькі крокаў і зноў, відаць, без змогі ўжо, зваліўся на ўсе 4. Чорт, як жа яны яго! Ага, яшчэ стрэл, відаць, карп. Гэты стрэл нібы зноў ускінуў мядзведзя з тарчма. 2 фігуркі кінуліся ледзь не пад яго. Тонкая рысачка рацішча стала наўскос,
і нібы злучыла чорную тушу з зямлёй. Цяпер стрэлы з 8 і з 9 нумароў. Страляюць з радасці, угору. Сыплецца снег з галін. На ўсіх нумарах людзі ўзнялі крык з радасці. Крычаў нават цок на вяршыні дуба. Ну, вось і канец. Крычаць чэрці, як рэзаныя. Чаго іх разабрала? Нешта мільганула ў баку ад яго. Пан Юры зірнуў у той бок. За нейкіх 10 сажняў ад яго. І толькі тады ён зразумеў, што людзі крычалі яму. Забіты быў не той. 2 берлагі былі на адной галявіне. Адзін пад вываратнем, і ў ім, відаць, спала мядзведзіца, і нездарма так доўга не маглі абудзіць яе аўчары. А другі быў тут, побач. Яны заўважылі б яго, каб не начны снег. І ў ім, менавіта ў ім, ляжаў, пакутуючы ад бяссонніцы і голаду той, каго шукалі яны. Мядзведзь вылез з-пад высокай, сажня на 1,5, занесенай снегам гурбы, якую ўсе яны і пан Юры ў тым ліку палічылі за мурашнік. І гэта быў, безумоўна, той. Тут памыліцца не мог ніхто. Вялізны, ледзь не з дробнага кіргізскага коніка, буры і лямцаваты, з трохкутнай, цяжкай, як валун галавою, ён бесшумна з'явіўся з мярла і глядзеў на пана Юрыя. У вузкіх дрымучых вачах звера было нешта пячорнае. Стары, але яшчэ ў поўнай сіле волат. 10 сажняў. Не паспееш перазарадзіць. Нож, рацішча. Няма на свеце мядзведзя, які перад нападам не стаў бы на заднія лапы. Добра. Але як блізка і які вялікі, які пачварна вялікі. Пан Юры на імгненне адчуў, як ледзянымі іголкамі асыпалася ўсё ў целе. А потым гэта знікла, і ён узняў стрэльбу. І твар стаў драпежны і строгі. Ён сам адчуваў гэта. І ў сэрцы спакойна ўзнікла вялікае, спакойнае захапленне барацьбы. Усё гэта адбылося за якую долю секунды. Яшчэ раней, чым пан Юры ўзняў стрэльбу, звер кінуўся на яго. Узараная бурым целам снежная баразна плыла за ім. Вочы глядзелі дрымуча і пільна, і ў гэтых вочках, недзе на дне, пан Юры ўбачыў смяротны жах і гнеў. Мядзведзь бег з нечаканай хуткасцю, нібы каціўся. Калыхаўся ў паветры горб. Куцапыя лапы выкідаліся наперад, спачатку абедзве левыя, потым абедзве правыя, і мякка пляскалі ў снег. Лабастая галава, як трохкутны шчыт, была пагрозліва апушчана. Вочы глядзелі ў вочы, і нібыта адчуўшы роднасць думак, пан Юры зразумеў, што мядзведзь гэтымі сваімі вочкамі бачыць яго да дна і разумее, што гэта канец, але хоча жыць. Галодны, у роспачы, не разумеючы, што гэта такое робіцца з ім і што робяць з ім людзі, пакутаючы ад болю ў застуджаных, падмарожаных босых пятках, злосны ад усяго гэтага, ён імчаўся, як страшны крапасны таран, без усякай надзеі на паратунак, бо ён хацеў жыць. І сіні агонь у вачах звера звязаў яго з вачыма чалавека разуменнем еднасці ўсяго жывога. Каб мядзведзь збочыў у гэты момант, пан Юры не стрэліў бы. Жывое сапло і задыхалася ў снезе. Жывое, адным болем звязанае з усім жывым. Але звер імчаўся, і плылі долі імгнення.
і прагучэў стрэл. Звер скалануўся, але не збавіў хуткасці. Другі стрэл. Снежная разора ўзмятнулася зусім блізка. Пан Юры адкінуў стрэльбу і ўпёр у снег рацішча. Звер вось-вось павінен быў устаць і тады у жоўтую поўсць пад левай лапай. Мядзведзь не ўстаў. Пан Юры не ведаў, што першая куля засела і распусцілася жалезнай кветкай у калясардэчнай сумцы звера, што цёмным сваім інстынктам звер адчуваў. На тое, каб стаць на дыбкі, спатрэбяцца апошнія сілы. «Гэй, гэй, гэй! Гэй, гэй, гэй!» крычалі адусюль страшнымі галасамі людзі. Яны беглі сюды разам з сабакамі і крычалі, каб адцягнуць увагу мядзведзя. Але снег быў глыбокі. Сабакі, яшчэ раней спушчаныя на першага звера, танулі ў глыбокіх гурбах і не маглі так хутка дабегчы. І са страшным гарлавым крыкам, клянучы сябе, што пабег да Радкевіча і кінуў князя, клянучы мядзведзя, пушчы, душу і Бога, ляцеў ад 7-га нумара на шырокіх лыжах даязджачы карп. Мядзведзь не звяртаў увагі на крыкі. Яму трэба было дабрацца толькі да аднаго, што так балюча кусаўся на адлегласці. Боль, непаразуменне і ярасць былі ў дрымучых вочках. Ён адчуваў, што сэрца ў яго разрываецца, што ідзе нешта непапраўнае, чаго ўжо ніяк, ніколі на свеце не выправіш. Пан Юры сунуў рацішча ў звера, проста так, як дзіду, і паставіў, ускінуў такі яго старчма, але ад страшнага цяжару дрэўка зламалася. Як камяк жывога болю, рыку, крыві, ярасці насунулася цёмная. Чалавек схаваў галаву і з кордам кінуўся проста пад звера. Уцэліў сталь туды, куды і хацеў, у жаўтаватую, мякчэйшую навобмацак поўсць пад левай лапай. Націснуў. З мяккім храбусценнем увайшла сталь. І тут нага яго паслізнулася. Падаючы пад страшным цяжарам на спіну, ён убачыў зусім блізка карпа з сякерою ў руках, пачварную, як уцёс махіну, што знізу насунулася на яго, адчуў ля самага аблічча гарачае смуроднае дыханне. І гэта было апошняе, што ён бачыў і чуў. Юры Загорскі сканаў, так і не прыйшоўшы да прытомнасці. Па дарозе ў Загоршчыну, ля яра, дзе выйсце крыніц. Сані з целам павольна прасоўваліся па снежнай дарозе да радавога маёнтка, а за імі цягнуліся другія сані. З тушай мядзведзя пярэваратня. Сустрэчныя, дачуўшыся ў чым справа, плявалі ў бок другіх санак. Ніхто не ведаў аб думках, якія апанавалі пана Юрыя, калі ён, паўзверх мушкі, глядзеў у дрымучыя вочы звера. І ніхто ўжо ніколі не мог аб іх даведацца. Сябры бачылі ярасць сутычкі і тое, як дакладна і мужна змагаўся князь. Каб не снег, каб не другое мярло, каб не загледзеўся, каб лежня бадзягі была трохі далей, каб не паслізнулася нага, ехаў бы жывы-здаровы. Але сябры не ведалі князевай думкі аб двухногім мішку, не адчувалі, як павольна, ад грудзей да ног асыпаліся ў целе ледзяныя іголкі, які пачварна вялікі быў мядзведзь, і як у сэрцы чалавека не было боязі. І яны не бачылі ў вачах звера смяротнага жаху і гневу і жадання жыць. Яны не ведалі, як пан Юры раптам адчуў повязь усяго жывога зусім жывым, повязь болю, адзінага для ўсіх істот на зямлі.
Яны не ведалі, што пан Юры праз позірк гэтых дрымучых вачэй зразумеў страшнае пачуццё непапраўнасці, якое валодала зверам. Ніхто ўжо ніколі не мог даведацца аб гэтым. Таксама, як ніхто ніколі не мог пачуць апошняй гісторыі, у якой усё, даль Бог, праўда, у якой удзельнічалі шчупак, жонка і воўк, і якую пан Юры хацеў вечарам расказаць сыну. Ніхто не мог ведаць аб гэтай гісторыі, нават сам шчупак, хаця ў ёй усё было, даль Бог, праўда, хаця гэтая гісторыя была смешная. Гісторыя засталася там. І таму сустрэчныя плявалі ў бок другіх санак. Павольна поўз да загоршчыны санны паязд. Уладар 7000 сем'яў, што так і не стаў уладаром кожнай трэцяй душы губерні, ехаў у апошнюю дарогу. Вочы, пакуль іх не прыкрыў Юллян Радкевіч, глядзелі ў неба, якога пан Юры сёння не ўсцярог. Скакалі па мокрым снезе ганцы. Раптоўная адліга, першая вясенняя адліга, насоўвалася на зямлю, таму што аднекуль нацягнула нізкімі цёплымі хмарамі. «Морт! Морт! Морт!» надтрэснута крычалі ў вёсках званы. Калі паезд пад'ехаў да ганка Загоршчынскага палаца, на сходах ужо стаялі Алесь, пані Антаніда і яшчэ некалькі чалавек. Маці спусцілася да санак і стаяла моўчкі. Алесь баяўся глядзець у яе вочы, бо калі яна ўпершыню зірнула на труп, у гэтых вачах не было гора, а было нейкае прасветлена здзіўленае неўразуменне. Кірдун за спіною паніча ледзь чутна сказаў: «Каб мяне ўзялі, не даў бы». Я ледзь падумаў, што Кірдун гэта сказаў замест яго. Мядзведзь ляжаў на ўсе вялікія сані і даўжэй за іх, страшэнна пляскаты. Ляжаў, раскінуўшы лапы. «Як здарылася?» — шэптам спытаў Алесь у Радкевіча. Нервовае аблічча Юлляна перакрывілася. «Што казаць? Няма ўжо нашага пана Юрыя. Паслізнуўся». Аблічча пана Юрыя было чыстае. Вусны, як ні дзіўна, усміхаліся, нібы хацеў сказаць нешта вясёлае. «А што, дзеці? Ці лілі вы алей у бульбу, ці не лілі?» Камяк стаяў у глотцы ў Алеся. Маці стаяла на прыступках над санямі і непаразумела глядзела на іх. «Пакрыўдзіўся, любы», — сказала яна. «Я не буду больш. Ездзі сабе». Потым нешта нібы плесканулася па яе абліччы. Яна пашукала вачыма і ўрэшце ўбачыла Юлляна Радкевіча, што стаяў ля санак з мядзведзем. Павольна пайшла да яго. «Гэты?» Юллян моўчкі схіліў галаву. Пляскаты, як калматая чарапаха мядзведзь, знізу глядзеў на жанчыну, нібы падпаўзаў. «У крыўдзе на мяне адышоў», — сказала пані Антаніда. Вусны маці задрыжэлі былі, і раптам упершыню для ўсіх людзей сталі жорсткія.